Прывітанне, шаноўныя сябры! Сённяшні герой беларускай гісторыі Станіслаў Манюшка. 5 траўня яму споўнілася б 205 гадоў. Вось гэта такі юбілей, хоць не зусім такая дата круглая, але заканчваецца на пяцёрку і спрыяе таму, што мы сёння пагаворым пра ягоную біяграфію, творчасць, пра сувязь з нашай гісторыяй, з нашай культурай, і пра тое, якое значэнне маюць ягоныя творы, ягонае жыццё, прыклад ягонага жыцця для нас, сучасных беларусаў. Станіслаў Манюшка нарадзіўся 5 траўня 1819 году у маёнтку Убель, тагачаснага ігуменскага павету Менскай губерні. Сёння гэта Чэрвеньскі раён Менскай вобласці. Ён нарадзіўся ў сям'і Чэслава і Лізаветы Манюшкаў. Ягоная маці паходзіла з маджарскіх. Маджарскія гэта слынны род армянскага паходжання. Ян Маджарскі, ён быў заснавальнікам мануфактуры знакамітых слуцкіх паясоў. Маджарскія ўкараніліся ў беларускую культуру і стварылі вялікую фамілію, якая паўплывала на розныя галіны гісторыі і культуры Беларусі. Таму вось па маці ён быў знакамітым і па бацьку таксама. Вось Манюшкі, Чэслаў Манюшка, ён быў ад'ютантам пры штабе маршала Мюрата. У кампанію 1812 года ён ваяваў на баку Напалеона, як і многія прадстаўнікі беларускай шляхты. І ён даслужыўся да такога вось афіцэра літоўскіх конных стралкоў, дзядзькі Станіслава Манюшкі. Яны таксама служылі ў напалеонаўскім войску і разам з тым яны усе цікавіліся паэзіяй, музыкай. Станіслаў Манюшка пазней узгадваў пра свае дзіцячыя гады. Дзіцячыя гады яго прайшлі якраз вось ва Ўбелі. Толькі ў 1827 годзе яны пераехалі ў Варшаву на некаторы час. А вось да 8 гадоў ён гадаваўся сярод розных вечарынаў, спектакляў і музыцыравання. Ягоная маці Лізавета вельмі моцна цікавілася музыкай, і увогуле яна імкнулася да таго, каб даць Станіславу музычную адукацыю. Пабачыўшы ў ім вось такі дар музыкі, яна хацела развіваць гэты дар і рабіла ўсё, каб зацікавіць яго тымі ці іншымі мелодыямі. Таксама ён вельмі цікавіўся беларускімі народнымі мелодыямі, таму што у тагачасных рэаліях спевы яны спадарожнічалі фактычна ўсяму цыклю сялянскіх працаў. Выходзяць, напрыклад, на жніво, на касьбу, выходзяць араць поле ці сеяць жыта. Заўсёды ёсць пэўныя спевы. Спевы і ёсць пэўная мелодыя, якая перадавалася з пакалення ў пакалення, і вось гэтымі мелодыямі беларускія сяляне напаўнялі сэрца маленькага Станіслава Манюшкі. Ён быў вельмі чуллівы да гэтага, скажам так, фестывалю сялянскіх спеваў, у якім ён рос з самага дзяцінства. Трэба сказаць, што ён быў такім даволі хваравітым хлопчыкам, і пры нараджэнні казалі, што вось ягоная маці дзесьці 5 дзён яна не магла яго нарадзіць. Некалькі разоў там лекары казалі, што будзе мёртванароджаны. І вось ён нарадзіўся, пастаянна апекаваліся ягоным здароўем. Блізкія, сваякі казалі, што вельмі складана будзе яму ў жыцці. А разам з тым, ад самага нараджэння ён быў вельмі уважлівы да навакольнага асяроддзя і вельмі старанны. Вось ягоная стараннасць, працавітасць, яна і дапамагла яму дасягнуць тых вышыняў, якіх ён дасягнуў у жыцці. Як я ўжо казаў, 1827 год Манюшкі пераязджаюць у Варшаву. У Варшаве быў знакаміты музыка, кампазітар Аўгуст Фрэйер. Вось у ягоную школу быў запісаны Станіслаў Манюшка. Ён даў яму, у прынцыпе, асновы музычнай адукацыі. Нагадаю таксама, што ў той час у Варшаве жыў Фрэдэрік Шопен. Яны адначасова навучаліся, мы дакладна не ведаем, ці былі яны асабіста знаёмыя. Шопен быў старэйшы на 9 гадоў за Манюшку, аднак маглі ў нейкім сэнсе і ў нейкім месцы яны сустракацца, перасякацца, быць знаёмыя. Навукоўцы пра гэта дакладна нідзе не згадваюць, аднак адно музычнае асяроддзе, адзін горад, і фактычна адначасова яны пакідаюць Варшаву, таму што 1830 год гэта год пераезду Манюшка. Яны спачатку вяртаюцца ва Ўбель, а пасля у Менск. А ў Менску ён
навучаецца у знакамітага менскага музыкі, кіраўніка менскага гарадскога аркестру Дамініка Стэфановіча. Дамінік Стэфановіч гэта ўвогуле такая легенда менскага жыцця, таму што Менск на той момант хоць і быў губернскім горадам, но аднак ён вельмі моцна саступаў там і Вільні, і Варшаве, ўжо не кажучы там пра Петербург ці Парыж. Канешне, гэта быў горад такі даволі правінцыйны. Аднак было культурнае асяроддзе. І вось якраз Менскі гарадскі тэатр, быў Менскі гарадскі аркестр, і адзін з ягоных дырыжораў, Дамінік Стэфановіч, ён быў асобай неардынарнай. У яго было адначасова падчас навучання Манюшкі, гэта 30-е гады 19-го стагоддзя, быў такі вучань, як Фларыян Міладоўскі. Гэта яшчэ адзін знакаміты беларускі кампазітар. Ён таксама нарадзіўся пад Менскам, ён нарадзіўся ў адзін год са Станіславам Манюшкам, і яны адначасова разам вучыліся. Пазней яны сябравалі ўсё жыццё. І нават Манюшка пазней ужо ў сталыя гады ён рэкамендаваў творы Міладоўскага для зборніка, які выпускаў Ферэнц Ліст, знакаміты вугорскі кампазітар і адзін з стваральнікаў нацыянальнай вугорскай музыкі. Вось такім чынам перасякаліся лёсы. Пазней у Дамініка Стэфановіча была знакамітая вучаніца Каміла Марцінкевіч, дачка Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, які быў аўтарам лібрэта да першай беларускай оперы, музыку да якой напісаў Станіслаў Манюшка. Вось так перасякаліся лёсы, вось так у Менску адбывалася гэтае жыццё. У 1836 годзе ён на кароткі час прыязджае ў Вільню. У Вільні ён таксама імкнуўся завязаць нейкія музычныя знаёмствы, але тут завязалася знаёмства зусім іншага кшталту. Ён пазнаёміўся са сваёй будучай жонкай Аляксандрай Мюллер, як ён яе зваў, «Мая каханая Алеся» ці «Алеська». Ці Омка, ён пісаў да яе вельмі шмат лістоў, ёсць такі цэлы том іхнага ліставання, апублікаваны ёсць на беларускай мове. І вось гэтыя лісты яны паказваюць узаемаадносіны паміж імі. На той момант яна была маладая, ён быў малады, і яны вырашылі пэўны час падтрымліваць такія адносіны праз ліставання паміж сабой. 1837 год, праз год пасля гэтага знаёмства са сваёй будучай жонкай, ён з дапамогай бацькоў, канешне, з дапамогай Дамініка Стэфановіча, ён едзе ў Берлін. У Берлін і паступае вось у музычную акадэмію. Берлінская музычная акадэмія, тады ў яго быў выкладчык такі вось знакаміты нямецкі музыка Карл Фрыдрых Рунгенхаген. Ён быў чалавекам, які адраджаў творчасць Баха. Праз пэўны час пасля смерці Баха ягоныя творы ўжо лічыліся састарэлымі, а тут вось канец 30-х, пачатак 40-х гадоў гэта адбываўся такі рэнесанс. Адначасова у Берліне жыў і ствараў свае творы і працаваў у той жа музычнай вучэльні Фелікс Мендельсон. Прынамсі, былі ягоныя канцэрты там. Таму вось такое кола заходнееўрапейскіх кампазітараў, да якога спрычыніўся і далучыўся Манюшка. У гэты момант ён ужо піша свае першыя аперэты, піша свае творы, ён ужо выбраў, як ён казаў, сцежку музыкі. На той момант гэта з аднаго боку даволі перспектыўна, таму што ён быў у вельмі такіх моцных асяродках, а з іншага боку гэта сцежка яна давала выклікі, таму што любому музыку, асабліва на самым пачатку, патрэбны былі сродкі для існавання, яму патрэбны былі мецэнаты. Толькі з музыкі жыць было не так і проста. Праз 3 гады навучання ён вяртаецца на тэрыторыю былога Вялікага княства Літоўскага, ён заязджае ў Убель, наведвае Менск і вырашае, што яму трэба ўжо жаніцца. Яму на той момант 21 год, і вось са сваёй нарачонай яны бяруць шлюб. Ён пасяляецца ў Вільні, таму што з Вільні была Аляксандра Мюллер, ён вось жыве ў гэтым доме Мюллераў, дзе яны маюць вось сваю палову дома. Каб зарабляць на жыццё, ён наймаецца арганістам у касцёл святога Яна. Святаянскія муры — гэта універсітэцкая частка Вільні. У прынцыпе, гэта студэнцкі такі касцёл. Вось тут ён пачынае ствараць духоўную музыку. У яго вельмі шмат выходзіла розных там літаніяў, ён пісаў імшы, канцэртныя групы, і ён марыў стварыць вялікі віленскі аркестр. У нейкі момант яму нават гэта ўдалося, калі ён збіраў людзей, каб разам выконваць тыя ці іншыя творы. Ён пачынае пісаць музыку, але адначасова разумее,
разумее, што патрэбна нейкім чынам зарабляць на жыццё. На той момант у яго быў такі заробак у 100 рублёў гадавых вось за гэту ігру на аргане, хоць, каб разумець кошты. Напрыклад, ён вось у Менску жыў, і ў Менску ён наймаў кватэру у самом цэнтры Менску, пра што трошкі пазней скажу, таму што ў Менску ёсць дом Манюшкі. За гэту кватэру ён за месяц плаціў 7 рублёў. У доме Мюллераў, канешне, яму не трэба было ўжо наймаць кватэру, але 100 рублёў гэта не такія вялікія грошы. Таму ён пастаянна мусіў падпрацоўваць урокамі, ён даваў урокі, ён пастаянна патрабаваў новых і новых замоваў, каб зводзіць канцы з канцамі. Тым больш, што сям'я хутка расла, у іх з Аляксандрай нарадзілася 10 дзяцей. Вялікая сям'я, якая патрабавала забеспячэння у тым ліку і матэрыяльнага. Манюшка, ён хоць і малады, але становіцца вельмі папулярны. У сваіх лістах да жонкі ён кажа, што мяне захвальваюць, мяне дарэмна хваляць, то бок даюць аванс у пахвалах. То бок кажуць, што гэта боская ігра, вельмі ўзнёсла арган гучыць, калі я сядаю за інструмент. І так ці інакш ён вось апісваў, што яму гэта вельмі не падабаецца, у тым сэнсе, што ён адчувае сябе пастаянна няёмка. Ён нават спрабуе нейкім чынам змяніць сваю прафесію, едзе ў Пецярбург, хоча там наняцца дырыжорам у нейкім пецярбургскім аркестры, але атрымлівае адмову. У гэты час ён пачынае супрацоўнічаць з Дунінам Марцінкевічам. Як відаць з ягоных лістоў да жонкі, ён пастаянна наведваецца ў Менск, курсіруе паміж Вільняй і Менскам. Даволі такіх цікавых адносінах з Дунінам Марцінкевічам. Ён кажа, што Дунін Марцінкевіч, ён, канешне, такі выдатны пісьменнік і так далей, але чалавек такі вельмі практычны. Вельмі практычны, ён умее лічыць грошы, у яго ёсць цікавасці, інтарэсы. Аднак ён вось піша па-беларуску. І то, што Дунін Марцінкевіч піша па-беларуску, гэта імпанавала Станіславу Манюшку. І такім чынам вось мы падыходзім да таго моманту, калі ён пачынае ствараць свае галоўныя оперы. Ён за ўсё жыццё стварыў дзесьці каля 20 операў, а ўвогуле музычных твораў каля 400. Так вось гэтыя 20 операў, яны былі розныя паводле свайго маштабу, розныя паводле сваёй якасці, як кажуць музыказнаўцы. Аднак пастаянна ягонае майстэрства расло. Першая такая опера, якая прынесла яму вядомасць ва ўсім краі, не толькі ў Беларусі, Літве, але і ў Польшчы, і нават шырэй, это была опера «Галька». Оперу «Галька» ён піша ў 40-е гады 19 стагоддзя. У аснове яе ляжыць такое трагічнае каханне прыгоннай дзяўчыны і шляхціца, арыстакрата. Вось эта Галька, прыгонная дзяўчына, яна прыходзіць да маёнтку Януша, Януш, які заручаецца з іншай. А выяўляецца, што ў гэтай Галькі ёсць ужо дзіця ад гэтага Януша, які вось абяцаў з ёй ажаніцца, падмануў яе. Урэшце рэшт Галька скончыла жыццё самагубствам. Такі адчай, які мела вось гэта сялянская дзяўчына праз тыя ці іншыя акалічнасці свайго жыцця, і ён паказвае вось у гэтай оперы. Опера, яна збудавана на беларускіх народных матывах, вельмі шмат добрай музыкі, добрыя спевы. Лібрэтта клаў такі пісьменнік Уладзіслаў Вольскі, і гэта опера першыню была пастаўлена ў 1848 годзе, 1 студзеня 1848 года ў Вільні. І прынесла, канешне, вялікую славу Станіславу Манюшку. Трэба сказаць пра гэту оперу, што некалькі разоў перапісвалася, мяняўся фінал гэтай оперы. Чаму? Таму што пытанне вось гэтых узаемаадносінаў шляхты і сялянаў, эліты і народу. Дарэчы, Манюшка ў сваіх лістах так і выкарыстоўвае слова эліты, што вот ёсць эліты, нейкія багатыя людзі, і вот ёсць просты народ. Нагадаю, што адзін з ягоных сяброў, Уладзіслаў Сыракомля, якраз у гэты час, менавіта 1848 год, ён піша верш «Добрыя весці». Ён піша гэты верш па-беларуску, і ён кажа, што добрая вестка ў тым, што мужык і шляхціц яны сядзяць за пан брата, што яны ўсе адчуваюць сябе дзецьмі божымі, што мэта культуры злучыць мужика і шляхціца. Гэта трагічнае каханне Галькі і яе такая заўчасная трагічная смерць, яны падкрэсліваюць той трагізм агульнанацыянальны, што вот нічога такога не адбываецца, і праз гэта церпіць увесь народ. Хоць адзін з варыянтаў было тое, што якраз у выніку таго
што вось абражаная і зняважаная Галька она сканчвае жыццё самагубствам, сяляне ўздымаюцца на паўстанне супраць паноў. Але гэта 1848 год, гэта час вясны народаў, гэта час рэвалюцыі па ўсёй заходняй Еўропе, вайна за нацыянальнае вызваленне ў Італіі, рэвалюцыя ў Нямецчыне, гэта рэвалюцыя ў Бельгіі, гэта рэвалюцыя ў Францыі, там дзе меняется монархия на республику. Вось гэты такі час бурлівы, і, канешне, такі фінал не мог быць па цэнзурных меркаваннях у гэтай оперы Галька. Відавочна, што адразу пасля вось гэтай оперы, якая прынесла яму славу, ён бярэцца за стварэнне музыкі для першай беларускай оперы. Першая беларуская опера — гэта «Ідылія» альбо «Сялянка». Яна напісана Вінцэнтам Дуні Марцінкевічам, і гэта ідылія, яна палягае ў чым? У тым, што пан Караль Лятальскі, які быў далёка за морам дзесьці, як піша Дуня Марцінкевіч, ён вярнуўся ў Беларусь, і сярод беларускіх сялянаў ён адчувае сябе поўным чужынцам. І вось адна шляхцянка, Юлія, перапрануўшыся ў сялянку, яна паказвае яму хараство жыцця і высакароднасць простага народу. І ўрэшце рэшт яны злучаюцца. Вось тут зусім іншая супрацьлеглая гісторыя адносна оперы Галька. Тут заканчваецца шчасліва гісторыя кахання. Караль Лятальскі, ён думае, што ён сапраўды закахаўся ў сялянку, хоць гэта вось была такая перапранутая шляхцянка. Вось тут такі вось пасыл паказваецца пра тое, што ёсць магчымасць злучэння сялянаў і шляхты, ёсць магчымасць злучэння, паяднання іх. Такая нацыянальная опера беларуская і мае такі філасофскі, можа быць, гістарыясофскі сэнс, што гэтае злучэнне будзе карысна ўсім. І сялянам, і шляхце. Разам з тым, Дуня Марцінкевіч і Станіслаў Манюшкі яны падкрэсліваюць, што вельмі шмат заганаў ёсць у грамадстве. Зноў жа, з лістоў Станіслава Манюшкі да ягонай жонкі паказвае жыццё менскага бамонду, што ён прыходзіў на балі ў Менску, а там самыя розныя такія вось гулянкі, карты, нейкія такія размовы, якія не адпавядаюць высакароднаму грамадству і гэтак далей. Таму і Дуня Марцінкевіч і Станіслаў Манюшкі яны выкрывалі вось грамадскія заганы, што ёсць хцівасць, падман, подкуп, самыя розныя грахі чалавечай натуры, якія разбураюць чалавечыя адносіны. І вось праз мастацтва яны імкнуліся паказаць гэта. І разам з тым паказаць, што высакароднасць яна вышэй за дробязныя чалавечыя інтарэсы. Але гэта высакароднасць, зноў жа, яна не можа проста быць набыткам чалавечай натуры сама па сабе. І вось тут, канешне, вельмі моцна праяўляецца хрысціянскасць Станіслава Манюшкі. Ён разумее, што без Хрыста і прыняцця гэтай збаўленчай ахвяры Ісуса Хрыста чалавек ён не можа выправіцца, ён не можа стаць высакародным, ён не можа жыць паводле свайго сумлення. І, канешне, у тагачасным грамадстве гэта вельмі моцна праяўляецца. Якраз вось 50-е гады гэта гады непростыя для увогуле для жыцця ўсёй расійскай імперіі і для жыцця Беларусі. Вельмі складана было у канцы эпохі Мікалая I рабіць праекты культурныя, таму што вось оперу «Ідылія» яе паказалі аднойчы толькі ў Менску, пасля цэнзуры яе забараніла, пасля паказалі яшчэ ў некалькіх маёнтках, і фактычна не захавалася музыкі, якая была напісана да яе, толькі фрагментарна гэтая музыка захавалася, проста таму што па цэнзурных меркаваннях было складана паказваць гэта пастаянна. Паказана яна была ў Менскім гарадскім тэатры. Тагачасны менскі цэнзар ён узяў на сябе такую адвагу даць дазвол на гэту оперу. Першы раз яна прайшла, далей вось была забаронена. Для Манюшкі, для Дуні Марцінкевіча гэтыя часы былі непростыя. Станіслаў Манюшка працаваў у Вільні, ён працаваў арганістам, і вось гэты такі малітоўны рух, малітва за краіну, ён пашыраўся. Пашыраўся так, што вось у 60-е гады, пачатку 60-х гадоў, гэты рух ахапіў усю тэрыторыю былога Вялікага княства літоўскага. І, безумоўна, чыталіся вершы Дуні Марцінкевіча, спяваліся песні Манюшкі. Ён, дарэчы, вельмі зацікавіўся паэзіяй філаматаў-філарэтаў, якія навучаліся ў святаянскіх мурах, там, дзе ён быў арганістам. І ён пачынае ствараць такія хатнія спеўнікі. Гэта нотныя запісы да вершаў
Адама Міцкевіча, Яна Чачота, Антонія Едварда Адынца, Тамаша Зана і іншых прадстаўнікоў філамацкай філарэцкай супольнасці, якія ўжо даўно былі раскіданыя па ўсім свеце. Манюшка нават ён кажа: я здзіўляюся, як гэта сярод іх не ўзнікла ніводнага кампазітара, таму што ў гэтым асяроддзі было столькі выдатных паэтаў, а паэт і кампазітар гэта ў нечым супольны талент. Ён казаў, што вось іхныя словы адразу самі кладуцца на музыку. Сама музыка ўзнікае ў яго ў галаве тады, калі ў ягоным сэрцы, дакладней ён пісаў, тады, калі ён чытае гэтыя вершы. Там, напрыклад, вось такі верш «Праснічка» Яна Чачота, это стала знакамітай песняй, якую спявалі па ўсёй тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай. Да гэта часу вось эта «Праснічка» Яна Чачота і Станіслава Манюшкіна гучыць вельмі прывабна і вельмі моцна. 1856 год гэта быў год, калі пачалася так званая севастопольская адліга. У расійскай імперіі стаў новы цар Александр II, які змяніў палітыку. У адрозненне ад свайго бацькі Мікалая I, ён скасоўвае цэнзуру, ён дазваляе так ці інакш вярнуцца палітэмігрантам, тыя, хто былі высланыя пасля паўстання 1830-31 гадоў, таксама дазваляе вярнуцца дзекабрыстам, ажывае такое вось грамадскае жыццё. У гэты час, вельмі цікавы момант, Дунін Марцінкевіч, ён піша верш на прыезд Станіслава Манюшкі ў Менск. 1856 год. Тады адна за адной кнігі выходзіць з Дуніна Марцінкевіча, он становіцца папулярным. Папулярным ствараецца такі гурток Адама Ганорыя Кіркора, там уваходзяць і Дунін Марцінкевіч, і Арцём Вярэгадарэўскі, і Станіслав Манюшка, уваходзіць і Еўстах Тышкевіч і іншыя. Вось такі гурток ліцвінскай інтэлігенцыі, гурток ліцвінскіх творцаў. Так вось, пішучы пра Станіслава Манюшку, Дунін Марцінкевіч называе яго дударом. У самога Марцінкевіча выходзіць кніжка «Беларускі дудар», і вось ён называе таксама дударом Станіслава Манюшку. Такім чынам, вось Манюшка ўваходзіць якраз у беларускую культуру. Надыходзіць такі вельмі важны перыяд у ягоным асабістым жыцці. Ён праз 2 гады пасля гэтага прысвячэння ў 1858 годзе ён пераязджае ў Варшаву. У Варшаве яму прапанавалі месца дырыжора аркестру варшаўскай оперы. Прымае такое рашэнне і застаецца ў Варшаве да канца свайго жыцця. Ён памёр у 1872 годзе ва ўзросце 53 гадоў. У Варшаве ён стварае шэраг такіх важных сваіх твораў, сярод якіх можа быць самая знакамітая ягоная опера «Страшны двор». Таксама рамантычная опера, якая заканчваецца гэтым разам шчасліва ў адрозненне ад галькі. Таксама там вось 2 шляхціцы, яны даюць сабе зарок ніколі не жаніцца, ўсё жыццё прысвяціць айчыне, а іхная цётка, яна кажа, што яны абавязкова павінны жаніцца. І вось праз розныя камбінацыі яны жэняцца таксама з прыгожымі дзяўчатамі, якія падтрымліваюць іхныя ідэі, праходзячы вось праз гэтыя выпрабаванні. І вось гэты «Страшны двор» 1865 году, ён таксама становіцца такім вельмі выразным шэдэўрам у творчасці Станіслава Манюшкі. На сёння мы павінны сказаць, што Станіслав Манюшка быў чалавекам ужо ў 60-е гады 19 стагоддзя еўрапейскага маштабу. Быў добра вядомы там ад Пецербурга да Парыжа. Асабіста там ліставаўся з Лістам, Мендельсонам. Ён быў чалавекам, які быў знаёмы з расійскімі кампазітарамі. Гэта быў кампазітар, які праславіў беларускую культуру фактычна на сусветным узроўні. І адначасова ён, канешне, захапляўся вось тымі простымі спевамі беларускімі простага народу. У гэтым сэнсе ён быў абсалютны рамантык. Лічыў, што опера гэта не толькі Італія, не толькі Францыя, а опера гэта і Беларусь, опера гэта і сяляне, опера гэта тое, пра што гаворыць просты народ, выказанае мовай мастацтва. І ў гэтым сэнсе ён быў такім народнікам, можна сказаць. Ён памёр раптоўна 4 чэрвеня 1872 году, быў у яго сардэчны прыступ. Уратаваць яго не ўдалося, было шмат задумаў, некалькі пачатых твораў яго, няскончаных. Пахавалі яго на Павонсках у Варшаве. За труной ішло каля 100 000 чалавек. Это была найвялікшая такая плынь людзей, якая у 70-е гады была ў польскай сталіцы. Казалі, што на адным з вянкоў было
напісана, што гэтыя кветкі ад беларускага народа кампазітару з Беларусі. Было зразумела, што і ў Варшаве ведалі пра ягоную радзіму, і ён сам пра гэта вельмі шмат казаў. Увогуле вельмі цікавы такі момант, што ў прынцыпе ягонае жыццё было звязана з 3 гарадамі. Гэта быў Менск, Вільня і Варшава. Гэтыя 3 гарады ў розны час яны былі цэнтрамі Беларусі, Літвы, Польшчы. Таксама ён наведваў і вучыўся ў Берліне і 3 разы ездзіў у Пецярбург, ну і пэўны час там жыў. Вось такая геаграфія ягоных вандраванняў, але па розных там малых, ну меншых гарадах, мястэчках ён ездзіў вельмі шмат. Ён фактычна вялікую частку жыцця правёў у дарозе. Трэба сказаць, што Станіслаў Манюшка, ён ушанаваны у нашай краіне, ёсць помнік Манюшку і Марцінкевічу ў Менску. Адзначалася 200-годдзе яго нараджэння у 2019 годзе. Таксама ёсць вуліца Манюшкі, ёсць музычная галерэя Манюшкі ў Смілавічах. Дарэчы, да 150-годдзя Манюшкі ў 1969 годзе ва Ўбелі быў арганізаваны першы ў Беларусі музей Манюшкі. Прадстаўлена экспазіцыя, заснаваная на гісторыі першай беларускай оперы. Безумоўна, ён вельмі шчыльна звязаны з Беларусю, звязаны з нашай культурай, з нашым жыццём культурным. І можна таксама прывесці такі прыклад, што у «Каласах пад сярпом тваім» Уладзімір Караткевіч апісвае такую сцэну. Да Адама Ганора Кіркора, а з Кіркорам Манюшка быў вельмі добра знаёмы, прыходзяць малады князь Алесь Загорскі і Ўсяслаў Грыма, і яны там уступаюць у спрэчку з такім графам Ігнаціем Лізагубам і Ходзькам, які быў такі апанент, галоўны апанент Загорскага. Дык вось у гэтай спрэчцы пра вартасці беларускай культуры Караткевіч дае голас Манюшку. І Манюшка кажа, што калі вы кажаце, што беларускія песні, а Ходзька перад гэтым казаў, што нягеглыя песні на незразумелай мове, як гэта можа спалучацца са шляхетнасцю і арыстакратызмам. І вось на гэта Манюшка яму адказвае, што калі вы лічыце беларускія песні нягеглымі, вы нічога не цяміце ў музыцы. Гэтыя песні, яны звонка звіняць, яны цякуць і ліюцца як ручаі, і яны настолькі мілагучныя, што самі патрабуюць вялікага музычнага твору, каб іх прадставіць. Манюшка, ўжо развітваючыся з Алесем Загорскім, ён запрашае яго на набажэнства, што прыходзьце на служэнне паслухаць вось гэтую музыку. Манюшка паступова ўваходзіць у беларускі культурны кантэкст, і ягоныя творы паступова ўваходзяць у беларускі культурны кантэкст. Якраз тое асяроддзе, якое нарадзіла Манюшку, Дуніна Марцінкевіча, у якім быў Уладзіслаў Сыракомля, таму што шэраг твораў Манюшка напісаў на вершы Уладзіслава Сыракомля. Вось гэта асяроддзе, яно пазней стварыла беларускую літаратуру, беларускую музыку і спрычынілася да адраджэння Беларусі, беларускай культуры ў пачатку 20-го стагоддзя. Дзякуй за ўвагу.